Рэкордная спёка наносіць удар па Беларусі. Лукашенка як разменная манета ў вайне і ягоны візіт у Кітай. Маштабны пажар у самым сэрцы сталіцы і першыя шчаслівыя ўдзельнікі 1/8 фіналу мундыялю. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў панядзелка 29 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Чарговы пункт так званай працяглай камандзіроўкі. Лукашенка з візітам прыбыў у Пекін. Раніцу ён сустрэўся з кіраўніком КНР Сі Цзіньпінам. Як паведамляе прэсавая служба Лукашэнкі, пасля працоўнай пратакольнай сустрэчы Сі Цзіньпін запрасіў кіраўніка Беларусі на нефармальны сямейны абед. Кітай стаўся першым пунктам у турнэ Лукашэнкі ў краіны ўсходняй і паўднёва-ўсходняй Азіі, маршрут якога з нейкіх прычынаў не раскрываўся. Перад гэтым Лукашенка правёў 2 дні на расійскім Валдаі, дзе меў перамовы з Пуціным. Яны таксама праходзілі ў атмасферы закрытасці. На Валдаі Пуцін з Лукашэнкам абмяркоўвалі сярод іншага ультыматум Уладзіміра Зеленскага датычна адключэння рэтранслятораў на тэрыторыі Беларусі. Пра гэта гаспадар Крамля распавёў у інтэрв'ю прапагандысту Паўлу Зарубіну. У эфіры нядзельнай студыі «Белсат» палітычны аналітык Александр Фрыдман выказаў меркаванне, што падчас закрытай сустрэчы Лукашенка, які саступіў перад ультыматумам, мог прасіць у кіраўніка Расіі гарантаў неўцягвання Беларусі ў вайну, а таксама перадаць Пуціну новыя прапановы і патрабаванні з боку Кіева. Я б не выключаў, што там яшчэ ішло абмеркаванне тых прапановаў, якія выказвае Зеленскі. Ён жа нават сам пацвердзіў, што да Расіі будуць данесены новыя украінскія прапановы пра перамовы. Ну і калі Лукашенка сапраўды мае рацыю, і ў яго была сустрэча з украінскімі прадстаўнікамі, ён жа пра гэта казаў, дык не трэба выключаць, што і падчас гэтай сустрэчы ён атрымаў нейкія украінскія прапановы і проста павёз іх на Валдай у якасці свайго кшталту паштальёна. Украіна пабачыла, Лукашенка баіцца эскалацыі, Лукашенка баіцца вайны, Лукашенка гатовы выконваць ультыматумы. Ну, калі ён вядзе сябе такім чынам, ну гэта фактычна запрашэнне да далейшага ціску. Я думаю, што сапраўдны украінскі ціск нас яшчэ чакае. У цэнтры Менску зліквідавалі буйны пажар. У 6павярховіку на вуліцы Леніна напярэдадні ўвечары загарэліся дах і падашкавае памяшканне. Агульная плошча распаўсюду агню перавысіла 100 квадратных метраў. У Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў паведамілі пра выратаванне 3 асобаў і эвакуацыю 5. Работает 27 единиц специальной пожарной техники, более 120 человек личного состава. Привлекалась беспилотная летательная авиация для оценки обстановки сверху. На данный момент проводится разборка, проливка строительных конструкций. При помощи тепловизоров оцениваем температуру внутри. Ліквідацыя пажару ў шматпавярховіку, пабудаваным яшчэ на пачатку 1950-х гадоў, заняла больш за 5 гадзінаў. Подле ведомства працу ратаўнікоў ускладнялі высокія тэмпературы ў ахопленых агнём памяшканнях і моцнае задымленне. Вядома, што ў пашкоджаным пажарнай частцы будынку месціліся офісы аднаго з візавых цэнтраў і івэнт-прастора. У адміністрацыі Ленінскага раёну Менску паведамілі, што жыхароў дому, якія маюць патрэбу, часова размесцяць у інтэрнаце. 2 падлеткаў загінулі ў аварыі на Гарадзеншчыне. На аўтадарозе Р-52 Газа-Астравец-Ашмяны ў лабавую сутыкнуліся 2 легкавіка. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Паводле папярэдняй інфармацыі, 20гадовы кіроўца Ауді ехаў у бок Астраўца. У пэўны момант ён надумаў саступіць дарогу легкавіку для абгону і сунуўся ў правы бок дарогі. Вяртаючыся ў папярэдні стан, малады чалавек не даў рады кіраванню ды выехаў на сустрэчную паласу, дзе машына сутыкнулася з легкавіком «Шэўрале». 2 з 4 непаўналетніх пасажыраў Ауді, 15гадовая дзяўчына і 17гадовы хлопец загінулі. 5 асобаў з 2 легкавікоў з траўмамі шпіталізавалі. Необдуманные поступки за рулем, лихачество и невнимательность водителей в условиях жаркой погоды увеличивают вероятность совершения ДТП и усиливают тяжесть их последствий. В этой связи госавтоинспекция ужесточает контроль на дорогах, в местах массового отдыха граждан и вблизи водоемов. Под пристальным вниманием молодые водители. Міліцыя разагнала ўдзельнікаў выставы дрыфт-аўтаў ва Ўздзінскім раёне. Аўтафестываль прызналі незаконным, бо правядзенне яго не было ўзгодненае, заявілі ва ўпраўленні ўнутраных справаў Менскай вобласці.
Сілавікі звярнулі ўвагу на маштабны з'езд аўтааматараў паблізу вёскі Трасцянец пасля скаргаў грамадзянаў на заторы на трасе Р-23. Паводле афіцыйнай інфармацыі, у лесапаласе і ўздоўж шашы сабраліся каля 600 чалавек і больш за 250 аўтамабіляў. Адміністрацыйныя матэрыялы супраць арганізатараў і актыўных удзельнікаў, як паведамілі ў міліцыі, скіравалі ў суд. На відэа, што апублікаваў тэлеграм-канал МУЗ, паказалі дваіх затрыманых мужчынаў. Чэргі на беларускіх аўтазаправачных станцыях маюць сезонны характар. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў начальнік управлення «Беларуснафты» Валерый Атрошченка. Ён запэўніў, што паліва на складах захоўвання і саміх станцыях маецца ў дастатковай колькасці, а ўсе актуальныя заяўкі ад нафтаперапрацоўчых заводаў выконваюцца строга паводле графіку. Таксама, зазначыў Атрошченка, на сітуацыю паўплываў бензінавы крызіс у Расіі. Цяпер жыхары суседняй краіны актыўна запраўляюцца на беларускіх станцыях. Каб забяспечыць бесперабойную працу, «Беларуснафта» своечасова павялічвае завоз паліва на найбольш загружаныя пункты. Пры гэтым уводзіць нейкія абмежаванні ці ліміты на продаж, у тым ліку на памежных АЗС, у кампаніі не сталі. Бензінавы крызіс у Расіі звязаны з масаванымі ударамі Украіны па НПЗ. Напярэдадні праблемы з гэтым відам паліва ўнутры краіны прызнаў Уладзімір Пуцін. Сёння ў Беларусі дзее чырвоны ўзровень небяспекі, абвешчаны сіноптыкамі. На большай частцы тэрыторыі краіны ад плюс 35 да плюс 39 градусаў. Таму варта чакаць, што панядзелак выявіцца самым спякотным днём чэрвеня за ўсю гісторыю. Тэмпературны рэкорд напярэдадні быў дасягнуты ў Берасці. Там паветра прагрэлася да 37,6 градуса, піша тэлеграм-канал «Метеовайб». Папярэдні найвышэйшы паказнік прытрымаўся крыху больш за 5 гадоў і быў зафіксаваны на метэастанцыі «Кастрычнік» у Гомельскай вобласці плюс 37,1 градуса. На чэмпіянаце свету па футболе распачалася вызначальная стадыя плэй-офф і ўжо вядомы першы ўдзельнік 1/8 фіналу. Ім сталася зборная Канады. Адныя з гаспадароў турніру ў 1/16 сустрэліся з камандаю Паўднёва-Афрыканскай рэспублікі. Матч выдаўся небагатым на моманты і цалкам мог перацячы ў дадатковы час і серыю пенальці, але ўжо ў кампенсаваныя хвіліны трапным стрэлам азначыўся Стывен Эўштакіў. 1-0 і гістарычны поспех для канадцаў. Раней каманда кляновага ліста двойчы брала ўдзел у мундыялях, але не здабыла там ніводнага пункту. І вось з трэцяй спробы канадцы ўжо трапілі ў лік 16 наймацнейшых. Сённяшнім вечарам і ночу на чэмпіянаце свету пройдуць яшчэ 3 матчы 1/16. Бразілія згуляе з Японіяй, Нямецчына з Парагваем, а бліжэй да раніцы аўторка нас чакае супрацьстаянне Нідерландаў і Марока. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».